Дык вось, што я хацеў вам расказаць пра Кітай. Кітай гаўнюк. Ведаеце чаму? Бо калі ён прадае свае тавары, ён бярэ і такі робіць хоп, зніжка за кошт дзяржавы. Ён бярэ і хоп, штучна з дапамогаю дзяржавы і выдаткаў дзяржавы. Ён робіць тое, што прадае занадта танным. Занадта, бо можа быць нават кампанія ад гэтага не зарабляць без выдаткаў дзяржавы. Захоплівае рынок, а потым хоп, і зноў і пачынае ўжо зарабляць. Вось такі ён. Гэта называецца, здаецца, дэмпінг. Вось так ён робіць. Ну яму. Таму супраць яго ўводзяць розныя мыты. Каб тое, што ён дэмпінгуе, ануляваць, каб не ўплывала гэта на кошт. Бо, напрыклад, ён электрычны самаход зрабіў, карацей, дадаў з бюджэту грошаў, і такі, ха-ха-ха, ён цяпер на 40% танней, а краіна такая вводзе мыта 40%. І па выніку ён гандлюецца па правільнаму кошту, а не па таму, які хацеў Кітай. Вось так. Што я вам хацеў расказаць? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Гэта ўсё было на маю думку. Вось так. Гэта уся інфармацыя бярэцца адсюль. Галава або валасы.